Гэта тое, што немагчыма, і тым не менш магчыма. Тое, што не можа адбыцца, і тым не менш адбываецца. Гэта можна прасачыць у казках Раісы Баравіковай. Яны вельмі цікавыя для сучаснага пакалення. З дапамогай галоўных герояў можна апынуцца ў розных кутках космасу, паназіраць за незвычайнымі з'явамі. Напрыклад, чытаючы казку «Касач. Кветка чароўных музыкаў», вы зможаце уявіць, як кветка-касач ператвараецца ў дзяўчыну-прыгажуню. А ці ведалі вы, што існуе яшчэ адна планета, дзе жывуць такія ж самыя людзі, як вы, адбываюцца такія ж самыя падзеі, як з вамі, але вас ніхто не пазнае. Усё гэта ў казцы «Зямля-2». Касмічная фантастыка Раісы Баравіковай – гэта мастацкае ўвасабленне космасу як сусветнага парадку, сусветнага цэлага, якое, у адрозненне ад хаосу, не толькі упарадкаванае, але і прыгожае, бо ў ім пануе гармонія. Калі вы любіце дзівосныя, неверагодныя гісторыі, у тым ліку і экстрэмальныя, чытайце кнігу «Казкі астранаўта» Раісы Баравіковай.